Надышоў снежань, час чараўніцтваў, цудаў і ўсяго самага добрага. Як выдатна зараз сядзець і слухаць добрыя дзіўныя казкі. Так што хутчэй знаходзьце самае ўтульнае месца ў хаце і слухайце уважліва. Прывітанне, мае даражэнькія! А сёння мы з вамі зноў сустрэнемся з мышкай Пік-Пік. Паслухаем казку Людмілы Рублеўскай «Мышка Пік-Пік і мыла». Аднойчы, падчас сваіх начных вандровак па кватэры, мышка Пік-Пік забегла ў лазенку. Там, зразумела, не было нічога смачнага, але Пік-Пік заўважыла на палічцы разнакаляровыя кавалачкі мыла. Выглядалі яны вельмі апетытна, а пахлі яшчэ спакусней. «Ды гэта зусім не мыла», – пераконвала сябе мышка. «Хіба звычайнае мыла можа быць такім прыгожым?» І наважылася, узяла ружовы круглячок з цукерачным пахам і адкусіла добры кавалак. На жаль, гэта ўсё-такі было мыла. Пік-Пік не паспела яго выплюнуць, глынула і цяпер крыўдзілася на ўвесь свет. «Падманваюць сумленных мышэй», – сярдзіта прагаварыла Пік-Пік, і тут з яе роту вылезла мыльная бурбалка, а за ёй яшчэ адна. «Ой!» – спалохалася мышка, і наступная бурбалка села ёй на нос. «Ратуйце! Гвалт!» – запішчэла Пік-Пік. Пускаючы бурбалкі, яна кінулася ў пакой. Тата, мама, Веранічка і Піпіта прачнуліся і здзівіліся. Па ўсёй кватэры лёталі прыгожыя каляровыя шарыкі. Яны лопаліся, пакідваючы пырскі, і на падлозе сядзела мышка Пік-Пік і горка плакала. «Што здарылася?» – строга запытаўся тата. «Толькі не кажы, што ты зноў нешта не тое з'ела». «Ды вось», – прамовіла мышка, выпусціўшы з роту бурбалку. «Ого!» – зазначыўся тата. «І што гэта за з'явішча?» «Ды яна мыла з'ела», – здагадалася Веранічка. «Падумала, напэўна, што гэта цукерка». «Усяго толькі адзін кавалачак», – запярэчыла Пік-Пік, і ў паветры з'явілася яшчэ цэлая зграя бурбалак. «Ну вось што», – сказала мама. «Пакуль усе бурбалкі з цябе не выйдуць, нічым не дапаможам. Ідзі на балкон, а то ўсё хата запырскана. І паразмаўляй там на балконе, хоць з варонамі». Пайшла няшчасная мышка на балкон. А з кім размаўляць? Сама з сабой? Сумна. І мышка вырашыла паспяваць. Ну, хаця б тую песню, што тата і мама любяць заводзіць разам з гасцямі. «Ад панядзелка да панядзелка дробны дождзік ідзе, сабралася бедна басота і гарэлку п'е». Пішчыць мышка, стараецца, да таго ж уяўляе сябе беднай басотай, выпхнутай жорсткімі гаспадарамі з дому пад дробны дожджык, і шкада ёй сябе. Пішчыць, плача, бурбалкі пускае. Дзіва, што варона, якая пралятала побач, ледзь не звалілася ад здзіўлення, села на балкон і пытаецца: «Што ты тут робіш?» «Ды вось», – заплакала Пік-Пік, – «з'ела кавалачак мыла, дык з хаты выгналі». Варона аж расчхалася ад мноства мыльных бурбалак, што вылецелі з роту мышкі. Трэба ж які моцны сродак мыла. Ад кавалачка і жытло страціць, і розум. Але калі гэты сродак правільна ужыць… «Слухай, Пік-Пік», – сказала варона, – «лепшы шлях забыцца на свае праблемы, заняцца чужымі. Ты можаш дапамагчы усяму нашаму двару. Ведаеш злога сабаку, што прывезлі новыя жыхары?» Мышка Пік-Пік, вядома, ведала бандзюгу. Нікому ў двары прайсці не даваў. Веранічку нядаўна напалохаў. «Дык вось», – працягвала варона, – «мы адвучым яго брахаць. Прынясі толькі мыла, якое ты каштавала». Мышка збегала ў лазенку і прынесла мыла. Варона схапіла яго і паляцела ў кватэру, дзе жыў злы сабака. Фортка, на шчасце, была прачынена. Сабака, руды, калматы, тоўсты, як медзвяня, спаў, а перад ягоным носам стаяла міска, напоўненая кавалкамі каўбасы і косткамі. Варона сунула мыла ў міску і гучна каркнула. Сабака вобмерг усхапіўся і забрахаў.
Нахабная птушка вылетела, а собака подумал: «А, это ж яна по мою ежу прилетала. Не трэба было нічога на заўтра пакідаць. Лепей з'ем усё цяпер, а то скрадуць». І зжэр усё. Усё, што было ў місцы, разам з мылам. Раніцай пабег злы сабака на двор, і якраз з пад'езду выйшла Веранічка з мамай. «Ау, ау, ау!» – забрахаў сабака, каб напалохаць іх. І тут з ягонай пашчы вылецела некалькі вялізных вясёлкавых бурбалак. Сабака спалохаўся і змоўк. На куст села варона. «Ау, ау!» – не вытрымаў сабака, але зноў з'явіліся бурбалкі. Сціснуў сабака сківіцы, а варона давай над ім рагатаць. Паспрабаваў сабака яшчэ пару разоў гаўкнуць, але зноў, убачыўшы бурбалкі, зусім спалохаўся, кінуўся дадому лячыцца ад няведамай хваробы. Ад таго часу зрабіўся ён самым маўклівым і выхаваным сабакам у двары. А мышка Пік-Пік нічога гэтага не бачыла, бо салодка спала у сваёй норцы. «Лепшы шлях забыцца на свае праблемы – заняцца чужымі», – сказала варона. Занадта цікаўнай мышцы, якая горка плакала. Нельга не спагадзіцца з разумнай птушкай. Паспрабуйце і вы наступны раз, калі вам будзе сумна ці дрэнна, замест таго, каб пакутваць, заняцца якой-небудзь іншай справай. Але ніякія справы не заменяць сон. Так што самы час рыхтаваць ложак, каб адпачыць пасля такога доўгага і цікавага дня. Дабранач, мае даражэнькія. Хай да вас завітаюць самыя цікавыя каляровыя сны. Сябры, калі вам спадабалася казка, падпісвайцеся на наш канал, стаўце лайкі і дзяліцеся казкамі з іншымі. Падзякаваць за праект ды зрабіць добрую справу можна, ахвяраваўшы ў Беларускі фонд культурнай салідарнасці па спасылцы ў апісанні да гэтага відэа. Усе грошы пойдуць на падтрымку беларускіх культурных дзеячаў ды іх новыя праекты.